Добрый день усім добрым людям. Сёння хочу вам распавесці пра аўтахімію, якой мы карыстаемся для мыйкі свайго новага аўто. Адразу мы набылі вось Лератон. Такая хімія, яе pH 11,0, такі шчалачны дастаткова шампунь. Мы ім карысталіся, і вось такая у нас да Керхера была пенная насадка. Ну, гэта заводская, она такая, так сабе, эмульсійная. Але потым я пазнаёміўся з хлапцом, з дядзем Тарасам, які мне сказаў, што гэта хімія, добра для пачатку, але лепш за ўсё карыстацца вось такой хіміяй. Атлас Димер, і прычым ён сказаў, што менавіта вось гэтую двухкампанентную лепш набываць. Гэта больш прафесійная, з яго слоў. Вось ад яго такая у нас ёсць ёмістасць, прычым, што цікава, расійскі флаг на працягу часу стаў бела-сіні-белым, як стары беларускі, бела-чырвона-белым. Хутчэй за ўсё тут выйгралі колеры гэтыя, і на гэтай старой ёмістасці яшчэ ёсць расійскія словы. І тут ёсць у нас інструкцыя для карыстання таксама па-расійску. А ўжо новыя скрынкі, новыя ёмістасці, якія набыў сын, тут уже нічога па-расійску няма. Ёсць па-польску, ёсць па-украінску. І каму хто добра ведае украінскую мову, беларускую мову, той ўсё тут разбярэцца. Беларускай няма, но гэта ў будучыні. Чым яны адрозніваюцца? Зразумела, колерам. Вы паглядзіце, як прыгожа. Амал жоўта-блакітны, но тут жоўта-зялёны. Гэта адмыслова так зроблена, каб там нейкія актыўныя рэчы не кантактавалі з паветрам і не разбурыліся, каб яны працавалі. А перад тым, як карыстацца, трэба дастаткова добра яе разболтаць. Вось. Тут таксама добрая дыаграма паказана, як і з чым яно працуе, з рознымі, нават вось з такімі распыляльнікамі. Вось ён. Гэты распыляльнік такі, і тоже пад яго свая асабістая канцэнтрацыя. Вось, напрыклад, я тут пазначыў 1,40, 1:100 разводзіць. А калі карыстацца вось такім адмысловым, пенакамплектам ужо больш-менш прафесійным, то тады, калі Лератон ён хоча 1,4, 1,8, то гэтая хімія 1,2, 1,3. Канцэнтрацыя гэта такая справа індывідуальная. Кожны глядзіць, як яму лепш будзе мыць. Адзінае, што гэта мыйка, вось гэты шампунь лератонаўскі, ён не такі агрэсіўны, як вось гэты, бо ў гэтым тут нават адмыслова напісана, асабліва вось на гэтай старой ёмістасці па-расійску, што трэба берагчы сабе і вочы, і рукі, і нават напісан нумар пратаколу, па якому медыцына будзе вас абслугоўваць, калі ў вас трапіла такая рэч у вочы. Вось трэба нават у пальчатках. Зараз паспрабуем размешаць адну і паглядзім, якога яна стане колеру. А так вельмі падобна на цукеркі мармелад. Вось сын памешаў, і стала падобна на тархун нейкі такі зялёнага колеру, ўсё гэта. І потом яно будзе адстаиваецца, і зноў нешта больш цяжкое выпадзе ў астатак, жоўтае, а зялёнае будзе зверху. А потым мы будзем фарбаваць, будзем мыць і паглядзім, як і што. У гэным у нас пенакамплекце будзем мы лератонам, магчыма, для першага слою, а ўжо вось у гэтым пенакамплекце будзем прафесійнай карыстацца асяродкам прафесійным. Усім усяго найлепшага, чыстых машын.